Питаються діти, откуль пані ти? Приходжу я з неба, каб нищить грех злим. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. Ми хочем послухать Твоїх, Маті, слов, каб Бог нас любив, як справдних синов. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. Молитви и просьбы до Пана несем, и души очистим, покуты огнем. Аве, аве, аве Мария, аве, аве, аве Мария. А криш и терпенье мы примем за тых, чий грех лег слезами на очах Твоих. Аве, аве, аве Мария, аве, аве, аве Мария. Ружанец покута, ратунок для нас, у долиня легкой и у смяротный час. Аве, аве, аве Мария, аве, аве, аве Мария. Маті, прийшли до Тебе ми, щиро розкривши усі душі. Почуй Ти наші просьби, допоможи у беде. Святая Дева Мария, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи.
до Твоих ног. Мы стоим у полной покоры, жалеем за грехи наши, за все учинки свои. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Великодны час у жыцці хрысціяніна – гэта асаблівы перыяд, у якім падкрэсліваецца трывалая радасць. Мы ўжо пачулі найважнейшую вестку Хрыста у Воскрос. І сёння, складаючы на алтары Пана, тое, з чым мы прыходзім, што турбуе нашыя сэрцы, што выклікае слёзы смутку, але таксама слёзы радасці, прагнем маліць Бога, каб Ён перамяніў наша нутро, каб перамог наш страх, каб падарыў нас сапраўднай мудрасцю і любоўю. Гэт на свяцейшую ахвяру я адпраўляю інтэнцыі памерлага Яна Паўлючэння першую гадавіну пасля смерці, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго владарства ў небе. А на пачатку гэтай Еўхарыстыі падзякуем Пану Богу за ўсе дары ласкі, які мы атрымалі ў гэтым тыдні, а таксама перапросім за нашы грахі, каб годна скласці найсвяцейшую Еўхарыстыю. Спавядаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, што зграшыў я вельмі, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми, вялікая віна. прошу найсвятейшей, завсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Няхай змілася над намі і Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей, Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога
Отца. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету пребывает с Тобою в славе. Выслухай наши покорные просьбы, и дай, каб згодно з Його обіцянням ми відчували, що Він застається з нами аж до скончання світу, який з Тобою же дарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги Дел апостолов. Коли Иисус узнесся на небо, апостолы вернулись в Иерусалим с горы, называемой Оливной, что недалеко от Иерусалима, на отлеглости субботней дороги. А коли увошли, поднялись в светлицу, где находились Петр и Ян, Якуб и Андрей, Филипп и Томаш, Бартоломей и Матвей, Якуб Алфеевый и Симон Зелот, и Юда Якубов. Все яны суместно тривали в молитве разом с женщинами и Марией, мати Иисуса, и с ягонными братами. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Віру, що убачу добриню Пана Україні живих. Віру, що убачу добриню Пана Україні живих. Пан моє світло і моє збавлення, кого ж мне бояться? Пан слово життя моего, кого ж мне полохаться? Віру, що убачу добриню Пана Україні живих. Одного я прошу Пана, і тільки гэтага жадаю, каб жить мне у доме Пана во все дни життя моего, каб сузирать хараство Пана и наведывать Его святыню. Веру, что убачу добрыню Пана Україні живих. Почуй, Пане, голос мой, коли я кличу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе кажа мое серце, шукайте ягоного обличчя. Віру, що убачу добриню Пана Україні живих. Читание первого послания святого апостола Петра. Умилованы, коли прымаете удел у муках Христовых, радуйтесь, каб и у час объявления славы Его вы устешились и узрадовались, коли гонят вас за имя Христа, бо вы счастливые, бо Дух славы и Дух Божий спочиває на вас. Тому нехай ніхто з вас не терпить, як забойця, або злодій, або як злочинець, або як склапний до чужого. Коли ж нехта терпить, як християнин, нехай не соромиться, але прославляє Бога за гэта імя. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
пакіну вас сіротамі, кажа паган. Іду і прийду до вас, і узрадується серце вашає. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус узняв вочі своє до неба і сказав: «Ойче, прийшла година, услав Сина Свого, каб і Син Твой уславив Тебе. Ти дав Йому владу над усім всяким тілом, каб Ён дав життя вічне усім, кого Ти дав Йому. А вічне життя у тим, каб спознали б Тебе, одиного правдивого Бога, и того, кого Ты послал, Єзуса Христа. Я уславив Тебе на землі, виконавши справу, яку Ти доручив мені зробити. А тепер Ти, Ойче, услав мене у собі хвалою, якою мав я у Тебе перед існуванням світу. Я обвістив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені со світу. Вони були Твоїми, і Ти дав мені їх. І вони заховали Слово Твоє. Тепер вони познали, що все, що Ти дав, мені від Тебе походить. Бо слово, яке Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли їх, і соправди познали, що я вийшов від Тебе, і повірили, що Ти послав мене. Я за їх прошу, не за весь світ прошу, але за тих, кого Ти дав мені, бо вони Твоє. І все моє – гэта Твоє, і Твоє – гэта моє. І я уславився у їх. Я вже не у світі, але вони ще у світі, а я йду до Тебе». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. На гэту нядзелю сінодальны ліст па справах літургічных душпастарства і сакраментальнага жыцця. Дарагія браты і сёстры, сінодальная камісія па справах літургічнага душпастырства і сакраментальнага жыцця поставила сабе за мэту паказаць, што парафіяльная супольнасць – гэта не проста супольнасць людзей, сабраных у сакральным будынку, якія займаюцца дабрачыннымі ініцыятывамі. Перш за ўсё, сінодальная камісія імкнецца паказаць, што сэрцам кожнай парафіяльнай супольнасці, яе пульсуючай крыніцай жыцця з'яўляецца літургія і сакраманты. Літургічнае душпастырства – гэта не толькі клопат пра прыгажосць літургічных набажэнстваў, але і дбайнасць пра тое, каб кожны з нас мог сапраўды свядома сустрэцца з жывым Богам. Літургічнае і сакраментальнае душпастырства з'яўляецца самім сэрцам місіі Касцёла. Згодна з Канстытуцыяй аб святой літургіі Сакрасанктум Консилиум, літургія – гэта вяршыня, да якой скіравана дзейнасць Касцёла, і адначасова крыніца, з якой выцякае ўся ягоная сіла. Першачатковая мэта літургічнага душпастырства – паказаць, што толькі Бог з'яўляецца галоўнай дзеючай асобай у Касцёле. Мы прыходзім сюды не для таго, каб паглядзець на спектакль, а для таго, каб удзельнічаць у дыялогу любові, каб весці вернікаў да свядомага, актыўнага і плённага ўдзелу у збаўчых таямніцах Хрыста. Калі літургічнае душпастырства функцыянуе эфектыўна праз прыгожую музыку, годнае служэнне каля алтара і вымоўнае абвяшчэнне Божага Слова, то нам становіцца лягчэй пераключыць увагу са знешніх рэчаў на таямніцу Бога. Сакраментальнае душпастырства – гэта шлях суправаджэння чалавека у яго найважнейшых момантах жыцця, ад хросту і праз споведь да намашчэння хворых. Сакраманты – гэта не пустыя сімвалы ці традыцыя, якія павінны быць выкананыя. Гэта канкрэтныя інструменты, праз якія Езус дакранаецца да нашых ран, сілкуе і ўмацоўвае нас. Мы павінны заўсёды памятаць, што літургія – гэта не проста набор рытуалаў, а аб'яўленне справы збаўлення. У душпастырстве вельмі важна разумець, што Хрыстус – гэта галоўны цэлебрант.
Ён сам хрысціць, ён сам вучыць, ён сам ахвяруе сябе ў супольнасці. Літургія будуе касцёл як містычнае цела Хрыста. Кожная цэлебрацыя – гэта прадчуванне нябеснага балю, да якога мы рыхтуемся на працягу зямнога жыцця. І ў гэтай падрыхтоўцы нам дапамагаюць 7 знакаў ласкі, 7 сакраментаў, якія суправаджаюць нас праз усё наша жыццё. І мы павінны разумець, што гэтыя знакі ласкі праяўляюцца не як фармальныя абрады, але як вялікі дар ад Бога. Вось яны, сакрамент хросту. Мы павінны перайсці ад звычайнай мадэлі, гэта значыць ад паняцця сакраменту як простай традыцыі альбо абароны ад зла, да евангелізацыйнага душпастырства. Хрост – гэта першы сакрамент, які ўключае нас у містычнае цела Хрыста. Гэта сакрамент заклікае бацькоў, хросных, як і само хрышчаную асобу да вялікай адказнасці. Сакрамент канфірмацыі, біжмавання. Ён яшчэ больш звязвае чалавека з касцёлам, удзяляючы яму асаблівую сілу і дары Святога Духа. Менавіта таму гэты сакрамент яшчэ больш абавязвае быць сапраўдным сведкам Хрыста і распаўсюджваць веру праз слова і жыццё. Эўхарыстыя, па волі Хрыста Пана, найвышэйшая форма пакланення. Эўхарыстыя праяўляецца ў яе цэлебрацыі і спажыванні. Эўхарыстыя – гэта цэнтр жыцця кожнага хрысціяніна і вяршыня ягонага праслаўлення Бога, бо без яе душпастырства было б проста сацыяльнай дзейнасцю. Сакрамент пакаяння і паяднання. Гэта душпастырства міласэрнасці, дзе чалавек аднаўляе годнасць дзіцяці Божага і дакранаецца да Божай любові. Сакрамент хворых. Чалавечыя пакуты і хваробы з'яўляюцца аднымі з самых складаных пытанняў, якія заўсёды турбавалі чалавецтва. Выражаючы свой клопат пра хворых, касцёл служыць самому Хрысту у пакутуючых членах містычнага цела. Такім чынам, касцёл выконвае наказ Пана Езуса клапаціцца пра хворых і наслядуе яго прыклад у служэнні хворым. Сакрамент шлюбу. Праз гэты сакрамент хрысціянскія сужанцы выражаюць адзінства і ўдзельнічаць у таямніцы плённай любові Хрыста і касцёла. Таму яны падтрымліваюць адзін аднаго ў імкненні да святасці у шлюбным жыцці, а таксама ў прыняцці і выхаванні дзяцей. У Божым народзе яны маюць сваё месца і асаблівы дар. Сакрамент святарскіх пасведчанняў. Ён служыць будаванню супольнасці вернікаў праз апостальскае служэнне. Праз гэты сакрамент святары становяцца распарадчыкамі Божай ласкі, якую яны ўдзяляюць усім вернікам. Сакраменталіі таксама дапамагаюць чалавеку на шляху да еднасці з Богом. Яны не перадаюць ласку Святога Духа гэтак жа, як сакраменты, але з'яўляюцца важнай дапамогай падрыхтоўцы душы да яе прыняцця. Сакраменталі – гэта святыя знакі, устаноўленыя касцёлам, які сакраменты азначаюць і вядуць да прыняцця Божай ласкі. Іх галоўная задача – асвячаць розныя абставіны хрысціянскага жыцця і рыхтаваць вернікаў да атрымання сакраментальнай ласкі. Камісія па справах літургічнага душпастырства і сакраментальнага жыцця звярнула асаблівую ўвагу на ролю літургічнага года. Гэта мэта якога зрабіць больш вымоўным святкаванне ўсёй гісторыі збаўлення, сканцэнтраванай на асобе Езуса Хрыста ў межах аднаго каляндарнага года. На працягу кожнага літургічнага перыяда вернікі пакліканы разважаць над этапамі жыцця Езуса, ад чакання яго прышэсця адвенту праз яго нараджэнне, служэнне і навучанне, аж да яго пакут, смерці, уваскрасення і небашэсця. Праз удзел у літургіі і сакрамент вернікі пакліканы яднацца з Богам і духоўна расці, чэрпаючы Божую ласку з багаццяў збаўчых спраў Пана. Важна таксама памятаць пра асвячэнне часу праз літургію гадзін і іншае набажэнства. Гэта афіцыйная публічная малітва Божага народу з'яўляецца падмуркам духоўнага жыцця касцёла і заклікана выконваць наказ Хрыста: «Заўсёды маліцеся і не падайце духам», распаўсюджваючы плады Эўхарыстыі на ўвесь дзень. Сённяшні ўрывак з Евангелія паводле святога Яна, вядомы як фрагмент
першасвятарскай малітвы з'яўляецца выдатнай асновай для разважання пра душпастырства літургічнага і сакраментальнага жыцця. Езус, узняўшы вочы да неба, здзяйсняе дзеянне, якое з'яўляецца сутнасцю кожнай літургіі. Ён, як Сын Божы, праслаўляе Отца праз ахвяру самога сябе. Езус моліцца: «Ойча, прыйшла гадзіна». В літургічным душпастырстве мы павінны памятаць, што кожнае сакраментальнае дзеянне і цэлебрацыя кожнага сакраменту – гэта не проста ўспамін пра мінулае, але і рэальнае праяўленне гэтай канкрэтнай гадзіны. Сакраментальнае жыццё – гэта прастора, дзе чалавечы час сустракаецца з вечнасцю Бога. Наша агульная задача – клапаціцца пра тое, каб літургія цэлебравалася з такой годнасцю, каб усе адчувалі вялікую каштоўнасць гэтай сустрэчы, у якой зямное яднаецца з нябесным. Жыццё вечнае ў тым, каб пазналі Цябе, адзінага праўдзівага Бога і таго, каго Ты паслаў, Езуса Хрыста. У святых сакраментах пазнанне азначае не тэарэтычныя веды, а біблейскі досвед блізкасці з Богам. Камунія, літургічнае душпастырства павінна імкнуцца ўвесці чалавека ў таямніцу асабістых адносін з Хрыстом, пачынаючы ад знешняга знака да ўнутранай рэчаіснасці жыцця ў Божай ласцы. І сакраменты – гэта інструменты, праз якія Христос аб'яўляе нам імя Айца. Езус моліцца за тых, каго Айцец даў яму. Гэта напамін для ўсіх святароў і распарадчыкаў Божай ласкі, для ўсёй літургічнай службы, што мы не здзяйсняем нейкае сваё уласнае рэлігійнае дзеянне, а ўдзельнічаем у пасрэдніцтве Хрыста, які ўдзяляе нам свае ласкі. Літургія прызначана для таго, каб будаваць адзінства, каб усе былі адно, а не быць полем для індывідуальнай самадэманстрацыі альбо ўласных злоўжыванняў. Прыгажосць цэлебрацыі літургіі служыць таму, каб свет паверыў, калі бачыць супольнасць, сабраную вакол адзінага Пана. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце. Сакраментальнае жыццё – гэта забеспячэнне на зямным шляху. Літургічнае душпастырства не можа абмяжоўвацца толькі мурамі касцёла. Яно павінна фармаваць вернікаў такім чынам, каб яны, пакідаючы касцёл і ідучы ў сваё штодзённае жыццё, самі станавіліся жывой літургіяй, людзьмі, якія будуць абвяшчаць Божую славу, аб'яўленую ў святых сакраментах. І падводзячы вынікі, можна сказаць, што сённяшні фрагмент Евангелія заклікае нас да больш свядомага ўдзелу ў малітве Хрыста. Кожны літургічны жэст і кожны вернік павінен рэалізоўваць слова Хрыста: «Ойча, прыйшла гадзіна, услаў Сына свайго, каб і Сын уславіў Цябе». Вызнаем цяпер нашу веру ў адзінага Бога. Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, шоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых
і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. С верою в Иисуса Христа узнесем до Бога наши молитвы. Молимся за святый Костел, как все его верники здолели распознать миссию, якую вызначил ими Бог. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об новых, щедрых, святых покликаниях до святарства и консекрованного життя, как на нашей земле палали полымем веры самоданные працовники на ниве Пана. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тяжко хворых людей, как про свое терпение выпрошивали свету Божию милосердность. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, особливо за Яна Павлючення, как про браму, якой з'являється Христос, і вони долучилися до супольності збавлених. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу eucharystyčную супольность, как мы, поєднані з Христом, мужно виконували задання християнського покликання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрий Боже, Ти вислуховуєш нас і хочеш нам допомогти. Научи нас приймати Твою допомогу і дякувати Тобі за все. Праз Христа, Пана нашого. Amen. Бог кличе усіх, алілюя, Бог кличе усіх, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя, алілюя. Бог любить усіх, алілюя, Бог любить усіх, алілюя, будь Богу хвала, співає душа, алілюя, алілюя. Моліться, брати і сестри, как мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы дары, які мы Тебе приносим, и праз дело Eucharystycznej ахвяры, приведи до схвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з Духом Своїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі, на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму єднайся з усім касцёлам у перш дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога. Праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго,
каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольне выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое у воскресенье и чакаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякую, что вчинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі. Удосконали його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто Твої ласці дійшов з гэтага свету. І дозволим бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. Уєднайся за Святейшей Богородицей Панной Марією, за святими апостолами, всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокой дні наші, да поможи нам милосердності Твоєї, каб ми були завсёды вольні від граху і заховані всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя збавці нашого Єзуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважая на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные.
Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. І з Духом Твоїм. Перадайце ближняму знак супакою. Такой нам всім. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, а дари нас упокоем. Вось, баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, ты вышел до меня. Скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, вучив ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провины. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти воскрес на третій день, каб отчинить нам небо. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Духа Святого нам спаслав, каб освятив нам серце. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Вітає
Збавця світу, Ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине. Христе, до Тебе руки вознесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Витай, Езу, Збавца свету, Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, до Тебе руки вознесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Выслухай нас, Боже наш Збавца, праздудела Евхаристию Отцу нашу веру, тое, что все тело Костела з'єднається у славе с Христом своим головою, який живел дарить на веки вечные. Амен. Парафіяльні об'яви. На гэтым тыдню літургіі мы адзначаем у чацвер успамін святога Яна Непамука, прэзбітара і мучаніка. У суботу прыпадае 35-я гадавіна біскупскай сакры біскупа Александра Кашкевіча. Асабліва ў гэты дзень памятаем пра яго ў нашых малітвах. Наступную нядзелю будзем перажываць урачыстасць спаслання Святога Духа. Наступную нядзелю святая імша о 14 гадзіне ў капліцы ў Гародніках. У парафіяльным кіоску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафій. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Яўген Жданович і Анастасія Шмат, ашмяны, аб'ява першая. Алексей Асінскі і Зарына Корзун, ашмяны, аб'ява першая. Василь Сидорович и Каролина Яшевич, ашмяны, объява першая. Дмитрий Чистобаев и Анастасия Размысловская, ашмяны, объява першая. Артем Жуковский и Марта Савицкая, объява першая. Вадим Великород, ашмяны, Татьяна Янушкевич, повечні, объява першая. Той, хто ведае пра які-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне. Іван Матович, 78 гадоў, Яніна Гардзевіч, 82 гады. Вечны адпачынак дай ім паніям. Святло вечное, нехай им светить, чуваю в спокое вечно. Даверым новараспачаты тыдзень і всю нашу парафію, Маці Божай, Тваёй абароне аддаемся. Святая Богородица, у наших патребах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой пригоди вибавляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальница наша, і заступниця наша, Сынам своим нас поєднай, Сыну своему нас доручай, Сыну своему нас отдавай. Дзякуй усім за супольную молитву. Прыміце з верой Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ты есть маті, з мертвых повстав згодно словом, а ты моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвых повстав